зарэчнай зоне гомельскага парка праца кіпіць, аж на шчэпкі ляцяць. Усе высечаныя хмызнякі, дарэчы, будуць прыносіць карысць аграрыям, пойдуць на ўгнаенне. З раніцы быў дождж, але стыхія вырашыла працоўным не мяшаць і на час суботніка адступіла. На пляцоўку ля падножжа пешаходнага моста праз Сош выйшла папрацаваць некалькі прадпрыемстваў горада. Руку да агульнай справы прыклалі работнікі цэнтральнага рынку і спецкамунтрансу. Высечаная цэлая плантацыя дзікіх кустоў. Карысную місію працягнулі МНС і работнікі чырвонай гвоздики. Настроение дождь не испортил, даже сыграл как плюс. Свежо, не сильно жарко. Очень сильно жду, когда сделают наш мост пешеходный, чтобы прогуляться по пляжу. Будет очень красиво смотреть на такую территорию, которая ухоженная. Мне будет только радостно, что тут все красиво. И вообще у нас такой город красивый. Жадае жыць у прыгожым горадзе, трэба папрацаваць. Лічаць неабыякавыя беларусы і далучыліся да грамадскай ініцыятывы. Падключыліся ўсе раёны Гомель. Высякалі дзікаросы, збіралі апалае лісце, наводзілі парадак. Дарожныя работнікі замянялі тратуарную плітку. Эпіцэнтр работ знаходзіўся ў раёне плошчы Паўстання. Тут ідзе будаўніцтва пляцоўкі пад помнік аднаму з найбуйнейшых палкаводцаў Вялікай Айчыннай і вызваліцеляў Гомеля Канстанціну Ракасоўскаму. У стваральным працэсе прынялі ўдзел кіраўніцтва горада, прадпрыемствы и молодь. Участвую во всех субботниках, считаю, что это наш долг, как говорится, украшать и озеленять страну, город. Приятно посмотреть на свой труд и что сделали мы для города, для страны. Город Гомель вместе со своей страной выполняет задачи, которые поставил глава государства в год благоустройства и наведению порядка. Ну, у нас сегодня также многие и общественные инициативы, и предприятия, организации, которые также участвуют в посадке деревьев. Их посажено будет порядка 2000 только по городу Гомелю. Также мы принимаем участие активно с молодежью сегодня в Гомельском районе, где каждый молодой человек посадит свое дерево. Акция «Дадим лесу новое житье». Поэтому вот все это говорит о том, что мы сегодня вместе, едины и делаем все для того, чтобы наш город, наша страна была красивой и замечательной. У цэлым у рэспубліканскім суботніку прынялі ўдзел больш за 140 тысяч гомельчан. Нагадаем, што палова сабраных сродкаў пойдзе на будаўніцтва Нацыянальнага гістарычнага музея Беларусі. На Гомельшчыне частку сумы накіруюць на рэканструкцыю мемарыяльнага комплексу Багрыціёну ў Светлагорскім раёне. Ірына Драбышэўская, Александр Шведакоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».